Я рада вітаць усіх, хто мае намер скласці нам кампанію. Адсюль, з горада над Сожам, мы распачынаем рух наперад у мінулае Буда-Кашалёўскага раёна. Едзем. Росла ў бары сосна, тонкая зеленая, отдал батька замуж. Вось і даехалі да пункта прызначэння, і гэта вёска Дуравічы ля Буда-Кашалёва. Будзем паглыбляцца ў яе фальклорную і гістарычную спадчыну. Отдал батька замуж, хоть я молодая, мяне молодые, долечка худая. У мяне молодые, долечка худая, была у мяне коса, роса до пояса. Была у мяне коса, роса до пояса, была у милы косу, вырвал по волосу. Вырвал милый косу, вырвал по волосу, кинул милый косу в тихий Дунаёчак. Росла ў бары сосна, тонкая зеленая. Была ў мяне коса, руса до пояса. Приветствую вас! Сегодня мы беремся за обновление колоритной народной песни, записанной нашей группой в Гомельском Полесье. В этот раз в компании с Олесей Державец. Олеся, добрый день! Здравствуйте. Мы рады с вами сегодня здесь поработать. Я тоже. Песня у нас получается быстрая, клубная, да, по темпу. Но ее исполнить надо так вот, с ноткой грусти. С ноткой грусти, я поняла. Я постараюсь. Но я думаю, это будет большой эксперимент для меня, правда. Я думаю, что у вас это получится. Будем надеяться, с вашей помощью. Заўзятары нашага праекта ведаюць, што праз пэўны час пасля вандровак мы збіраемся ўжо ў сталічнай студыі. Будзем разам назіраць за запісаным у Дуравічах абрадам, слухаць песні, а адна з іх на вашых вачох набудзе зусім іншыя рысы. За трансфармацыю гэтым разам у адказе наш аранжыроўшчык Арцём Кандратюк і спявачка Алеся Дзяржавец. Алеся Дзяржавец цягам 17 гадоў салістка Нацыянальнага акадэмічнага канцэртнага аркестра Рэспублікі Беларусь пад кіраўніцтвам Міхаіла Фінберга. Скончыла Маладзечанскае музычнае вучылішча імя Агінскага па класе фартэпіяна, педагагічны універсітэт імя Максіма Танка. Працавала салісткай дзяржаўнага ансамбля танца, тэатра песні Ірыны Дарафеевай, удзельніцай, лаўрэат шматлікіх фестываляў і конкурсаў, у прыватнасці Маладзечна, Зорная ростань, Адна зямля і іншых. Так хутка час бяжыць. Не успели азірнуцца, ўжо год прайшоў. Михайло уже на парозе стаіць. Надо суседзям свячу аддаваць. Гэты год для нас вельмі-вельмі быў добры. Добрый. Мы дополнительно познакомились с нашими суседзямі, со сватами, якія прыходзілі до нас, каб запаліць свечку, помолиться и попросить у нашего заступника Михайлы, каб дапамог у той ці ў іншай справе. А вось уже і стукаюць, значит, Да, суседи должны подойти. Ну вось, пришли. Добрый день, Добрый день, добрый Ну, день. вот пришли мы за Подождите, чакайце. И свято начинается. Доброе свято. Не давай, давай, нас тут ничего не начинаешь. Осторожненько. Госпадзі, памілуй, Госпадзі, прасці. Памагі мне, Божа, крест свой донести. Грешник я великий на земном пути. Госпадзі, памілуй, Госпадзі, прасці. Згодна з пісьмовымі крыніцамі, Дуравічы вядомыя ажно з 15 стагоддзя як вёска ў Мінскім ваяводстве Вялікага Княства Літоўскага. У 1483 годзе паселішча з навакольнымі землямі было падорана князю Мажайскаму. Пасля тут уладарыла пані Багданова, а згодна з прывілеем караля Аўгуста III ад 5 лістапада 1762 года адышло шляхцічам Фашчам. Прымаеце свячу? Прымаем, прымаем. І шанаваць абяцаю. Ну а цяпер, даражэнькія, па старыннаму абычаю трэба абыйці трыжды кругом стала з малітваю. Госпадзі, во імя Айца і Сына і Святога Духа. Амінь. Госпадзі Ісусе Хрысце, Сыне Божий, молитву ради Пречистой Твоей Матери, всех святых помилуй нас. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, Утешителю души истины, иже везде сый, везде исполняй, сокровище благой жизни подателю, приди вселися в ны, очисти ны от всякие скверны, и спаси блаже души наша. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Праходзьце, госцікі дарагія, садзіцеся за сталы. Хацеце, заходзьце, не стесняйтесь. Частуйцеся, госцікі дарагія, паспытайце нашы прысмакі, і блінчыкі, і ватрушкі. Калі ласка, каму мядку, каму кваску. Ой, дзякую, дзякую. Можа, вы заспяваеце нам? Можа, што і заспяваеце яшчэ нам? Паспяваем. Ваня, Ваня, Ванечка, ты моя душа. За табою, Ваня, не нажилась я. За табою, Ваня, не нажилась я. Ты сюда и поехал, в армию пошел. О, А ты поехал, другую нашел. А ты поехал, другую нашел. Как же ты покинул, дай мне одну. А то ж ты покинул дзяціну малу. А то ж ты покинул дзяціну малу. Давайце крыху зменім кірунак, вернемся ў сталічную студыю. Мяркую, варта адзначыць, што згодна з народным календаром Міхайла адзначаецца ў восені і лічыцца прынамсі ў тым рэгіёне апошнім святам года. Сам жа Міхаіл абаронца ад грома, таму маюцца ў народзе і адпаведныя прымаўкі. Михайлу мы празднуем, каб гром не бил нас, не рубаем ни топором, ни ножом, ни красем, ни тком, каб не обидеўся Михал. Лічылася, што на Міхайла мядзведзі ідуць у спячку. У нашай жа студыі не да сну, тут плённа працуюць аранжыроўшчык Арцём Кандратюк і спявачка Алеся Дзяржавец. Аддаў бацька замуж, хоць я маладая, мяне маладая, долечка худая. Стоп! Вот сейчас было лучше. Если есть у вас еще сила и мощь, энергия, то можно еще светлее. Будем надеяться, мы сейчас поищем что-нибудь. Я когда пел рыбу, я помогал себе прочувствовать вот это вот волны вот эти, да, помогал себе руками. Но это я. Каждый работает по-своему. Я пытаюсь петь в тумане. Как это возможно? Как вы меня просили. Ну, поехали. Росла в баре сосна, тонко зеленая. Жанкі, а давайце крыху аддыхнём. Я загадаю вам загадку. Хто адгадае? Давай. Што расце без кораня? Ой, нешта мудронае. Без кораня. Без кораня. Без кораня растут камни. Правільна, цудоўна, камни. Так. Матка таўстуха, дачка краснуха, а сын перабор пайшоў гуляць на двор. Што гэта такое? Да на холостяк был. На печь на нейкую похожа, ці што? Большая краснуха на огонь вроде. Ці не так, а? Так. Ось, А ты сынок аддаў. Ад чаго у гуся лапы красные? Саўка наступіў. Во, я чу, што так Саўка? Можа, не наступіў? Саўка Ну, яны замерзлі Думайце, яго. думайце. Замерзлі яны яго. Ніколі не адгадаеце. Да, от колена ноги красные. Это, мабыць, Ай-яй-яй, голова моя дзіравая. Что тече без повода? Без повода. Мысли. Размова, мысли. Речка, Без повода тече вода. Правда. Вода без Это повода. правда. Вести ее не буду. А можа, жанчынкі, мы трошкі это, пагуляем у гульню беларускую народную? «Ручаёк» называется. А давайце. І мне яна падабаецца. Давайце трошкі разамнемся. Давайце. Беларуская народная гульня «Ручаёк». Ой, досыць, досыць, хопіць ужо, прытаміліся мы ўсе. Што? І ногі прытаміліся, і рукі. Давайце прысядзем за стол. Пасля першага падзелу Рэчы Паспалітай Дуравічы ўвайшлі ў склад Расійскай імперыі. Праз вёску праходзіў паштовы гасцінец з Гомеля ў Жлобін. Уладар гэтых мясцінаў Фаш меў на ваколлях больш за 4000 дзесяцінаў зямлі, вадзяны млын і вятрак. Працавала ў вёсцы вінакурня памешчыка Дрыбінцава, хлебазапасная крама, царкоўна-прыходская школа. У аднайменным фальварку непадалёк мелася капліца. У 1911 годзе ў Дуравічах узвялі будынак народнага вучылішча, дзе навучалася 55 чалавек. Хутка ўжо і зіма. А кажуць, калі на Михайлу лёд, тады добры будзе мёд. А яшчэ кажуць, увосень пагод восем. А яшчэ кажуць, увосень работ восем. Што кажуць, то і праўда. А я во што ведаю, што калі Михайло пападзе ў любы дзень нядзелі, аўторак, або ў чацверг, або ў пятніцу, то вясной у гэты дзень сажайце бульбу. Будзе вельмі багаты ўраджай. За лесам сонца воссияло, там чорны ворон прокричал. За лесом солнце воссияло, там черный ворон прокричал. По той, по самой по тропинке и шла красавица молода. По той, по самой по тропинке и шла красавица молода. На грудь слеза ему скатилась, последний раз поцеловал. На грудь слеза ему скатилась, последний раз поцеловал. Прощайте, братья мои, сестры, прощай, родная мать, отец. Прощайте, братья мои, сестры, прощай, родная мать, отец. І Яшчэ адзін крок з мінулага ў сапраўднасць, з Дуравічаў у Мінск. Для цікаўных, у народзе бытуе: да Михайла трэба выткаць адны кросны, другія ў Піліпаўку, трэція ў мясаед, а чацвёртыя ў пост. Са святам звязана і пацяпленне, так званыя Михайлавы адлігі. Красамоўна казалі: Михайла у інію прыйдзе, снежная зіма наступае, а калі туманам Михайла спавіты, быць адлізе. Нам жа самы час ацаніць, якое надвор'е пануе ў нашай студыі гуказапісу. Зазірнем да Арцёма Кандрацюка і Алесі Дзяржавец. Мяне маладее, долечка худая. Энергетики нужно побольше. Вот, вы же сами прекрасно все слышите. Мне кажется, в ушах у меня достаточно, но как бы так. Ладно, хорошо, я поняла. Может. Я пытаюсь максимально петь в тумане, понимаете? Но если я подам подачи побольше, тумана уже не станет. Иногда сбивает то, что баланс в ушах, да, мешает. То есть играет как-то тихо музыка или громко играет, да. Вам кажется, что вы поете так, как надо, но на самом деле вот как. Ну, мне кажется, меня достаточно много, но когда я слушаю, я слышу, что не хватает энергетики. Если вы слышите, ну, как бы понимаете, о чем речь, да, тогда давайте пробовать будем. А горбышки промочить, кисельку кому, мятку кому. Дякую, дякую, дякую. То з подгорки горки, що з-пад горки горки, дай ветер повевает, мать дочке, дай прожить пытает. Ой, не пытай-ка, мать, не пытай-ка, мать, даю своего дитяти. Попытай-ка, мать, даю ширай А ширая водка, а ширая водка, дай на море ночует. Ширая водка, дай всего расчует. Што тычыцца больш сучаснай гісторыі, то ў 1929 годзе ў Дуравічах былі арганізаваныя калгасы «Чырвоны кастрычнік» і «Чырвоны прамень». Падчас Вялікай Айчыннай вайны 5 чэрвеня 1944 года ў вёсцы камандаваннем абмяркоўвалася становішча на правым фланзе Першага беларускага фронту і мерапрыемствы, звязаныя з падрыхтоўкай наступлення ў межах аперацыі «Багратыён». На франтах і ў партызанскай барацьбе загінула 188 жыхароў. Ва ўшанаванне іх памяці ў 1957 годзе ў скверы была ўсталяваная скульптура салдата. Ой, страдание мое, калинова, малинова, что я дура веселюсь, и нету моего милого. Я бывало запою, деревня сокращается, а сейчас я запою, и смена получается. Гармони стояли, слушать на гору ходила, гармони скамей идет, он играет и поет. Ой, добра мы вельмі адпачылі, пасвяткавалі. Гаспадар, пора ўжо нам дадому собираться. Управляться трэба па гаспадарцы. Ай, да куды ж вы? Пагуляйце яшчэ. Да, трохі засиделись. Надо идти, надо идти. А давайте напоследок споем песню про зязюлю. Давайте. Давайте. Закуковала сива зязюля, ой, ой, заплакала люба дзяўчына у саду. Нашто мяне ты пакідаеш, сваю кахану залішаеш, мілы ты мой, а я навек твая. Нашто мяне ты пакідаеш, сваю кахану залішаеш, мілы ты мой, а я навек твая. Итак, Олеся, мы подошли к третьему куплету. Идет после первого, второго такой вот успокаивается, да, тут по аранжировке понятно, что он спокойнее звучит. Идет небольшое затишье, а потом идет текст ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, да, идет эмоциональный всплеск. Задача ясна. Ла-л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 а. Олеся, спасибо, записали. Вось так мы з вами пагасцявалі ў Буда-Кашалёўскім раёне, спасціглі багата цікавых спрадвечных рэчаў. За гэты час змяніла аблічча і даўнішняя народная песня. Варта ацаніць яе ў выкананні Алесі Дзяржавец. Слухаем «Расла ў бары сосна» і сустракаемся праз тыдзень, каб разам паехаць у Любонічы Кіраўскага раёна убачыць нізку летніх абрадаў. І яшчэ ўсе цікаўныя могуць адшукаць абрады і песні ў нескарочаным варыянце па адрасе, што вы бачыце на сваіх экранах. Ну а я пачынаю вас чакаць. Расла ў бары сосна, тонко зеленая, была ў мяне коса, руса до пояса, была ў мяне коса, руса до пояса, вырваў мілы косу, вырваў баба осу, а даў бацька замуж, хоць я маладая, мяне маладая, долечка худая. Вырваў мілы косу, вырваў баба лосу, кінуў мілы косу у ціхі Дунаёчак, кінуў мілы косу у ціхі Дунаёчак, а сам сеў паехаў у Віцер гарадочак, а даў бацька замуж, хоць я маладая, мяне маладая, долечка худая. А сам сел поехал в Питер городочек, а я за им девка, уследу слядочек, а я за им девка, уследу слядочек, гналась, гналась девка, гналась, не догналась.